Нехта можа не паверыць мне, але я не люблю адной з самых прыгожых з'яў на зямлі. Не люблю лістоты каштанаў. Жоўтай, асенняй, залацістай пад сонцам, лапчастай, а за ёй сіняе-сіняе неба залатой восені. Прыгажэй за яе няма на зямлі. Вулкі ў залатых каштанах ныраюць то ўгору, то ўніз. Наводдаль цьмяна, як праз ваду, плавяцца ў няяркім сонцы залатыя купалы цэркваў. Лістота звініць, калі яе зграбаюць у купы, у якіх так добра куляцца дзецям і закаханым юнакам. Замілаванне такое, што глянь на ўсё гэта і памры, бо сэрца разрываецца ад прыгажосці ўвядання. І адначасова ад бялёснай тугі, ад незваротнасці ўспамінаў, ад спозненых шкадаванняў, ад непапраўнасці. Тады, калі было лісце, тады мы былі проста хлопцы, якія часам яшчэ гулялі ў вайну. Нам было яшчэ мала. А мы ж сербанулі яе, вайны, вышэй глоткі. Усе гэтыя напалову падлеткі, напалову юнакі, у характары якіх часам прарываліся нават дзіцячыя рысы. Нам было па 14, 15, 16 год. Гэта было лета поўнай, нічым не закаламучанай волі. Такога не здаралася ў мяне ні дагэтуль, ні пасля, і, відаць, ніколі ўжо не будзе.